Прывітанне, мяне зовут Ксения Шталенкова, і сёння я працягваю чытаць губернскі дэтэктыў «Справа о крывавых дукатах». Сёння у нас дзень другі, а значыцца і раздзел другі. Як толькі цягнік рушыў з віленскага вакзала і пакаціў прэч з губернскага горада, панна Пракшына пачала ўмольваць татухну перамясціцца з іхняга другога класа ў вагон-рэстарацыю. Прысутнасць дзявіцы ў цягніку першапачаткова не ўлічвалася, аднак ініцыявана гэта было меркаваннямі вельмі эгаістычнымі самой Яўгеніі Канстанцінаўны. Мусіў татухна толькі зазбірацца ў дарогу, як дзявіца, якая жадала як найхутчэй схавацца ад любой магчымасці сустрэцца сёння з Кацей, ультыматыўна заявіла, што выпраўляецца разам з ім. На сустрэчны ультыматум, што Канстанціну Мікалаевічу зусім не будзе калі нянькацца з дачкой падчас выкліканай такімі складанымі акалічнасцямі вандроўкі, панна Пракшына адказала, што будучы адзінай дзейснай нашчадніцай усёй сямейнай маёмасці, мае поўнае права наведаць месцы злачынства, а таксама прыняць удзел ва ўладкаванні ўзніклых пытанняў. Акрамя таго, за ўсё жыццё сваё яна, здаецца, не давала падстаў ані разу засумнявацца ва ўласнай самастойнасці ды разважлівасці. А ад таго татухнавыя insinuations былі ўспрынятыя як даволі крыўдныя. Панна Пракшына выдатна разумела, што ад гэтакага звароту татухнава сэрца памягчэе, і вось чаму. Як кожны бацька, і акрамя таго ваенны, ды яшчэ і чалавек дзелавітага складу, Канстанцін Мікалаевіч заўжды марыў пра нашчадка. Калі лёсы жонкай прыпаднеслі яму дачку, пан Пракшын засмучацца і не падумаў, але ўзяўся выхоўваць Яўгенію Канстанціновну па сваім разуменні, усё ж хутчэй як сына. Спалучаў ён пры гэтым метады спартанскія, закліканыя гартаваць здаровы дух у здаровым целе, з непрыкрытымі пястотамі, бо, нягледзячы на дысцыпліну, панна Пракшына была па натуры сваёй істотай пяшчотнай, датклівай, хаця і старалася гэтую сваю рысу дбайна хаваць ад самых юных гадоў. Пасля адстаўкі Канстанцін Мікалаевіч заняўся лесапілкай і меркаваў, што калі-небудзь гэтую справу ён мусіць перадаць дачцэ, а таму ўжо каторы год намагаўся яе ўсяляк прыстасоўваць то да вядзення рахункаў, то да праектаў па рэалізацыі матэрыялаў, а то і да саміх нюансаў механікі. Аднак Яўгенія Канстанцінаўна, хаця выгляду асаблівай не падавала, але ўсё ж схільнасці да такой справы не адчувала. І тым не менш, каб не крыўдзіць татухну, яна паслухмяна пагаджалася дапамагаць, збольшага намагаючыся знайсці ў чарговым практыс гэтакага роду натхнення для новых літаратурных exercises. Канстанцін Мікалаевіч, хаця і здагадваўся, што імпэт дачкі выявіць сябе ў справах сямейнага бізнес з'яўляецца ды пэўнай ступені паказным, але ж палічыў, што ёй будзе сапраўды карысней паехаць у маёнтак разам з ім, аніж дарэмна траціць час з бязглуздай сяброўкай, якая жадала, відаць, яшчэ раз пражыць у размовах падзеі ўчарашняга інцыдэнту. І як не шкада было Канстанціну Мікалаевічу, Джынні зарэкамендавала сябе не самым высакародным чынам. Зрэшты, дачка палкоўніка ў адстаўцы мусіла ўмець даць адпор любому крыўдзіцелю. У гэтым пан Пракшын быў цалкам згодны са сваёй цешчай. А таму пасля нядоўгай сямейнай нарады аднагалосна было прынята рашэнне аб тым, што дачка выпраўляецца ў бабулін маёнтак разам з бацькам. Тут варта заўважыць, што бабуліна ўладаранні і татухнава лесапілка знаходзіліся ў непасрэдным суседстве. І калісьці гэта нават абумовіла шчаслівы збег акалічнасцяў. Дзякуючы ім, юныя татухна і матухна панны Пракшыной не толькі мелі радасць пазнаёміцца, але таксама горача пакахаць адно аднаго, а крыху пазней і памянчацца. Праўда, тады маёнтак бабулі, якая ў той час яшчэ не перажывала негадзівы разрыў з адным са сваіх мужоў, яшчэ не прыйшоў у той заняпад, у каторым ён знаходзіўся цяпер. А лесапілка таксама гэтакай пакуль не сталася, бо землі тыя, якімі быў узнагароджаны за некаторыя заслугі перад сваёй айчызнай бацька пана Пракшына, новыя ўладальнікі толькі пачалі прыводзіць у належны для вядзення гаспадаркі стан. Аднак вельмі хутка пасля жаніцьбы Канстанцін Мікалаевіч выправіўся на Крымскую вайну, а па вяртанні звёз маладую жонку ў Новгарад, куды быў адпраўлены па чарговым абавязку службы займацца лесапілкай не было каму. Але па вяртанні ў Менскую губерню пан Пракшын вырашыў аднавіць некалі распачатую справу, якая цяпер прасоўвалася ў яго надта паспяхова. Увесь час на лесапілцы Канстанцін Мікалаевіч не знаходзіўся. Да Новгарада пабудаваць годны дом, у якім можна было б пасяліць сям'ю, ён не паспеў, а займацца гэтым зараз палічыў немэтазгодным. Адасабляць паводдаль ад цывілізацыі было зарана, ды і пакідаць Лізавету Яўгенаўну з дачкой побач з вытворчасцю было б несправядліва.
Вядома, пані Ільініч Вялькоўская настойвала на тым, каб жыць у ейным маёнтку, але ажыццявіць яго паўнамаштабную рэканструкцыю зяцю яна не давярала. Таму маёнтак пуставаў з прычыны, што пан Пракшын палічыў найболей удалым вырашэннем набыць дом у самім Менску. І не дзе-небудзь на ўскраіне, але ў самым цэнтры, дзе ёсць практычна ўсе выгоды сучаснага горада, хаця гэны некалькі і адставаў ад многіх іншых, у якім даводзілася бываць Канстанціну Мікалаевічу падчас яго дзелавых вандровак. І тым не менш, на прадпрыемства сваё пан Пракшын наведваўся рэгулярна, а ў яго адсутнасць галоўным чалавекам на лесапілцы рабіўся галоўны інжынер, якому татухна суцэльна давяраў – Людвіг Штейн. Менавіта ён і абвінавачваўся ў забойстве. Зрэшты, Канстанцін Мікалаевіч быў упэўнены, што гэта было нейкай недарэчнай памылкай. Ну што магло падштурхнуць маладога інжынера, які на справе не раз давёў, што ён чалавек прыстойны ды разумны, да такога страшнага злачынства? Хто быў той чалавек, каторага знайшлі забітым? І што Штейн рабіў, як паведамлялася ў тэлеграме, на станцыі? Куды ён накіроўваўся, калі паводле іх бізнес-плану ён якраз мусіў сачыць за наладкай новага абсталявання, каб паспець выканаць чарговую замову. Аднак пан Пракшын мусіў ва ўсім разабрацца асабіста. Назіраючы, як татухна засяроджана хмурыцца, нічога не заўважаючы вакол сябе, Яўгенія Канстантінаўна паўтарыла сваю прапанову прайсці ў вагон-рэстарацыю. Па-першае, пана Пракшына трэба было адарваць ад затурбаваных роздумаў. Да станцыі, непадалёк ад якой знаходзіўся бабулін маёнтак, ехаць было не менш за 3 гадзіны. Ды і там яшчэ ледзь не гадзіну па раз'езджанай дарозе трэсціся. Тэлеграму пра сваё прыбыццё татухна ўжо даслаў. Вось толькі ж ці варта зараз дарэмна нервавацца, калі ні пра якія дэталі яны пакуль усё роўна не ведаюць. Па-другое, нашай дзявіцы раптам неадкладна захацелася выпіць кофе, ад якога яна мела глупства адмовіцца дома. Разлічваць на першакласнасць напою не выпадала, аднак прабавіць час у вагоне рэстарацыі было куды займальней. Ды і па-трэцяе, Яўгенія Канстантінаўна крыху хвалявалася, каб выпадкова ў неадпаведным яе статусу ў вагоне дзявіцу не заўважыў нехта са знаёмых, памылкова злічыўшы Пракшыных да кампаніі ніжэйшай, чым да якой яны належалі. Усё ж прозвішча іх было не найвышэйшага дваранскага шэрагу, што падмацоўвала ў нашай дзявіцы некаторую схільнасць да снобберы. Падумаўшы, што ў вагоне рэстарацыі ёй дакладна не пагражаюць непрыемныя сустрэчы, панна Пракшына пераканала татухну ў тым, каб хутчэй справіць няхітры бранч. У чаканні кофе Канстанцін Мікалаевіч паглыбіўся ў чытанні ведамасці, які не паспеў скончыць за сняданкам. А панна Пракшына ўзялася крэбзаць у адным са сваіх адмысловых падарожных нататнічкаў, час ад часу запускаючы руку ў невялікі кошык, каторым яе забяспечыла матухна. Кошык Яўгенія Канстантінаўна размясціла, сама сеўшы бліжэй да акна, побач на сядзенні каля праходу. Там сумаваў Тэдзі. Нечаканае забойства, як бы па-блюзнерску гэта не прагучала, сталася выратавальнай падставай збегчы з Менска не толькі для Яўгеніі Канстантінаўны. Яно таксама дазволіла і Тэдзі пазбегнуць пакарання з боку пана Канстанцыі. Зрэшты, гадаванец панны Пракшыной не надта быў гэтаму ўзрадаваны, пра пагрозы расправы ён ужо паспеў забыць, а вось пераездаў надта не любіў. Асабліва з прычыны таго, што яму выпадала сядзець у нязручным кошыку, а Тэдзі, як ужо вядома, вышэй за ўсё цаніў свабоду самавыяўлення. Панна ж Пракшына разважала ў гэтую хвіліну пра само злачынства. Трэба адзначыць, што ўразіла яе хутчэй не столькі жудасная вестка, але перспектывы яе творчага выкарыстання ў якасці літаратурнага сюжэту. Сораму ад гэтага яна ні кропелькі не адчувала. І, здаецца, зараз Яўгенію Канстантінаўну нарэшце наведала муза. Што ўзялялася та робка нашэптваць на вуха мноства захапляльных ідэй, а таму нашая дзявіца знаходзілася ва ўзнёслым стане. Зараз яе хвалявала адно пытанне. Некалькі гадоў таму Яўгеніі Канстантінаўне выпала прачытаць даволі нудны на яе густ раман знакамітага рускага пісьменніка, каторы, дарэчы, насамрэч быў гэтакім жа рускім, як і сама панна Пракшына. Бабуля распавядала пра яго шляхоцкае паходжанне. Сам гэты пісьменнік, як не бязглузна, ці то хаваў, ці то нават пагарджаў. Раман жа яго апавядаў пра кровавае забойства, аднак панну Пракшыну ён цалкам расчараваў і больш за ўсё за бясконцых разважанняў і моралітэ. Трываць якіх не было ніякіх сіл. Душа і сэрца Яўгеніі Канстантінаўны патрабавалі прыгод. А таму яна выкручвала падобную гісторыю на розныя лады, каб яе можна было ператварыць у нешта сапраўды захапляльнае.
Яна вельмі спадзявалася патрапіць на месца злачынства, каб натхніцца яго жахлівай атмасферай. Аднак пісаць маркотныя гатычныя гісторыі ёй зусім не хацелася. Панну Пракшыну цікавілі толькі факты і іх супастаўленне. У вагоне рэстарацыі было даволі ажыўлена. Пастукванне фаянсу ды разрозненыя галасы, што зліваліся ў адзіны гудзёж, крыху адцягвалі ўвагу панны Пракшыны ад творчага трымцення. Да таго ж, за суседнім сталом бесцырымонна закурыла тройца прышчавых гімназістаў. Аднак, у той момант, калі татухна ўжо хацеў бы зрабіць стервяцам, што назалялі ўсёй публіцы строгую за ўвагу, у вагоне рэстарацыі аднекуль з'явіўся адзін пан. Ён быў малады і вельмі неблагі сабой, хаця велічэзным ростам альбо празмернай глыбінёй голасу, як магла пачуць Евгенія Константіновна, калі ён звярнуўся да гімназістаў, не адрозніваўся. Аднак жа было нешта асаблівае ў разлёце яго броваў ды развароце плячэй, ды такое, што ўсе цыгарэты былі ўраз патушаныя, а вагон адразу ж праветраны. Усё і ўся дзіўным чынам быццам бы паменшылася ды расступілася перад гэтым панам. Калі ён праходзіў міма стала, занятага Пракшынымі, Яўгенія Константіновна паспешліва адвяла позірк, каб выпадкова не праслыць тым, што яе бабуля звычайна называла «разява». А вось Тэдзі, які адпавядае псу, што добрасумленна сцеражэ сваіх гаспадароў, вырваўся з кошыка і паспрабаваў кінуцца на незнаёмца. Той павёў сябе дзіўна. Замест таго, каб прынамсі падскочыць ад нечаканасці, як на яго месцы зрабіў бы любы і колькі загодна вытрыманы і рахманы чалавек, гэта толькі рассмяяўся і нават працягнуў сабаку руку. Тэдзі з незадаволеным вуркатаннем рэтраваўся назад да Яўгеніі Константіновны. «Тадзік, Тадзік!» – яна пакруціла галавой. «Выбачайце!» – з усмешкай звярнуўся да панны Пракшыной незнаёмец. «Што?» – не зразумела яна. «Вы гэта мне?» – ён, здаецца, быў крыху навязлівы. «Я размаўляла з сабакам», – адклікнулася Яўгенія Константіновна. «Вы клічаце яго Тадзікам?» «Сабаку клічуць Тэдзі». «Але ж Тэдзі гэта не толькі Тэадор, аднак і Тадэвуш, ці не так?» Хітра прыжмурыў рысіныя вочы незнаёмец, што рашуча не спадабалася панні Пракшыной. «Вельмі магчыма». «Даволі смела», – кпліва заўважыў той. «Што менавіта?» – непрыхільна прыўзняла брыво Яўгенія Константіновна. «Называць сабаку ў гонар героя паўстання!» Ён нават не думаў сунімацца. «Даволі смела дзяліцца з незнаёмымі людзьмі сваімі сентэнцыямі», – парыравала яна. «Мяркую, што для таго я маю некаторыя падставы, бо мы, відаць, усе трое цёзкі», – дзёрзка абвясціў малады чалавек і звярнуўся цяпер да татухны. «Андрэй Вікенцівіч Падгорскі». Не даўшы таму адказаць, панна Пракшына абурылася. «Які ж вы ў такім выпадку цёзка?» «Маё поўнае імя – Андрэй Тадэвуш Банавентура, таксама названы ў гонар героя, праўда, я аддаю перавагу ўсё ж першаму імені. Мне думаецца, яно пазбаўлена непатрэбнага кансерватызму». «Пракшын Константин Миколаевич», – заспяшаўся прадставіцца татухна, пакуль яго дашка не адхіліла маладога чалавека, які падаўся пану Пракшыну наадварот, вельмі прыемным. «А гэта мая дашка, Яўгенія. З нашым гадаванцам вы ўжо знаёмыя. Ці магу я вас запрасіць далучыцца да нас у знак выбачэння за дзёрзкасць маіх сямейнікаў?» «Баюся, я не змагу прыняць вашых выбачэнняў з прычыны, што ні ў якім разе не лічу сябе абражаным. Аднак запрашэннем скарыстаюся з вялікай радасцю», – адказаў новы знаёмец. Яўгенія Константіновна з незадавальненнем заўважыла ў татухналых вачах жывы інтарэс да незвычайнага суразмоўцы і вырашыла зноўку паглыбіцца ў свае запісы. Зрэшты, некалькі разоў цішком яна ўсё ж на яго зірнула, выключна каб скласці канкрэтнае меркаванне. Не-не, вядома ж, ён таксама быў не тым і нават не мог прэтэндаваць на гэтае званне. Ты ўвогуле як магло прыйсці да галавы меркаваць аб ім у гэтакім сэнсе? Яўгенія Константіновна страсянула галавой і ўтаропілася ў акно, дзелавіта папіваючы кофе, які прыйшоўся як ніколі дарэчы. Бясспрэчна, ёй варта было б адшукаць якія-небудзь непрыемныя рысы, усядзець хаця б гэты нахабны позірк. Ну трэба ж зусім не саромецца час ад часу паглядаць на панну Пракшыну, быццам бы апелюючы ў яе бок. Яўгенія Константіновна дазволіла сабе накіраваць у адказ не менш пільны і ацэньвальны пагляд. Аднак пан Падгорскі зноўку не разгубіўся, толькі ветліва усміхнуўся, нягоднік.
Яшчэ ён насіў пышныя русявыя вусы, якімі, відаць, да ўсяго іншага парадкам ганарыўся. Трэба адзначыць, што яны сапраўды былі яму да твару, аднак жа ён занадта часта іх падкручваў, што выдавала ў пані Падгорскім тыпа самазадаволенага і празмерна ўпэўненага ў сабе. Ужо надта дзёрзкі, чым толькі татухну шчараваў, ды і ўвогуле. Пані Пракшыной заўжды падабаліся брунеты, скарыць яе выгарэлым на сонцы шубам было цалкам немагчыма. А Константин Миколаевич, наадварот, быў надзвычай захоплены размову. Яно і зразумела, новы знаёмец таксама аказаўся the man of business. Сфера яго інтарэсаў палягала ў цукровай вытворчасці, аднак татухну гэта падалося вельмі займальным. Настолькі, што выпіўшы некалькі філіжанак кофе, ён запрасіў пана Панхорскага працягнуць гутарку ў іх вагоне. Яўгенія Константіновна вырашыла не даваць ажыццявіцца гэтым намерам і нагадала, што ў іх другім класе на рэдкасць нязручна ды зацесна. На што татухна палічыў неабходным патлумачыць спадарожніку, што другім класам яны едуць зусім не за абмежаваных акалічнасцяў, а праз reasons of economy, бо падарожнічаць ім не болей за 3 гадзіны, навошта ж неапраўданы шык. Як разумна, не прамінуў выказаць захаплення Андрэй Вікенцівіч, канчаткова сапсаваўшы ўражанне ў вачах панны Пракшыной. Прызнацца, я б і сам узяў другі клас, падарожнічаю я адзін, але што зробіш, даводзіцца ісці на дадатковыя выдаткі. З кім гэта ён падарожнічае? Раптам падумалася Евгеніі Константіновне, але яна адагнала ад сябе залішнюю цікаўнасць і, падняўшы кошык стэдзі, рушыла следам за татухнам. Дазволіце? Не дачакаўшыся ўхвалення, пан Падгорскі адразу ж адняў яе кошык і прапусціў наперад. Тэдзі не любіць быць у чужых руках, з'едліва заўважыла яна. Я думаю, мы з ім зладзім, пазмоўніцкі падміргнуўшы кошык, адказаў Андрэй Вікенцівіч. Невыносны чалавек, пастанавіла пана Пракшына, але ў парціцы за такой дробязі не стала, разам з тым са здзіўленнем адзначыўшы, што аказваецца, Андрэй Вікенцівіч, хаця спачатку і не падаўся ёй занадта высокім, амаль на галаву вышэйшы за яе. Ростам наша дзявіца пайшла ў татухну, і стоячы і на невялікіх абцасіках, звычайна высілася з Константінам Миколаевичам ледзь не ў поравень. Цяпер Яўгенія Константіновна са шкадаваннем разважала, што не можа пры пэўным выпадку спапяліць пагардлівым позіркам зверху ўніз надакучлівага па яе меркаванні новага знаёмца, адры вось і зараз не адчэпліваўся з нейкімі роспытамі пра тэдзі і любоўю да сабак увогуле. Але тут яны апынуліся ў калідоры, дзе на іх знянацку наляцелі знаёмцы старыя, а дакладней учарашні пыкала разам з кампаніяй сябрукоў. Рука яго і праўда была перавязаная, ну а ўжо аблічча пры з'яўленні панны Пракшыной выявіла шчырую буру эмоцый. Аднак пакуль яна нават і прыдумаць не паспела, які ж выраз надаць уласнаму твару з нагоды нечаканай сустрэчы, Андрэй Вікенцівіч, нават не зважаючы на купку маладых людзей, адцёр іх ад сваёй спадарожніцы і праводзіў следам за татухнам, які ўжо чакаў іх наперадзе. Рэшту дарогі панна Пракшына правяла, адгарадзіўшыся ад татухны і пана Падгорскага сваімі нататнічкамі, у якім ужо раз 10 перачытвала свае conclusions ды solutions у падыходзе да яе будучых літаратурных твораў крымінальнага жанру. Каб толькі не слухаць пра тое, што Андрэй Вікенцівіч да сваіх 30, як жа няўжо яму і праўда ўжо столькі, бліскуча скончыў адзін з найпрагрэсіўнейшых замежных універсітэтаў, але і стаўся някепскім прадпрымальнікам у сваёй галіне і нават спрабуе сябе ў ім іншых напрамках вытворчасці, ды шукае выйсці да міжнародных гандлёвых зносін. Таксама большасць свайго часу праводзіць у дзелавых падарожжах, захапляецца боксам ды механікай, выдаць знарок намагаецца спадабацца татухну, як бы не стаўся якім прамысловым шпіёнам. А яшчэ, належачы да тых самых новых людзей, заадно, відаць, і паспешліва вырашыўшы, што пан Пракшын з'яўляецца тыповым расейцам, не інакш, ён не мае залішніх illusions датычна як былой, так і сапраўднай мясцовай шляхты. Але ж прозвішча вашае мае відавочна мясцовае паходжанне, знарочыста холадна заўважыла панна Пракшына, не вытрымаўшы апошняй заявы, якую яна разлічыла як асабістую абразу. Аднак на гэта Андрэй Вікенцівіч толькі паглядзеў крыху занадта доўгім позіркам, ды хітра пасміхнуўся, падкруціўшы вус. Татухна паспяшаўся працягнуць размову з патэнцыйным партнёрам і нават запрасіў пана Падгорскага завітаць пры зручным выпадку да яго лесапілкі. Яўгенія Константіновна на гэтым дазволіла сабе непрыкметна фыркнуць і занялася тэдзі, абдумваючы, хто ўсё ж такі выйшаў пераможцам з іх кароткай дыскусіі наконт паходжання ды звязаных з тым перспектываў.
Бо як стала падавацца пані Прыкшыной, апошняе слова не заўсёды з'яўляецца вырашальным. Гэтакае прыкрае ўсведамленне вельмі яе непакоіла і прымушала працягваць унутраную спрэчку. Калі нарэшце цягнік пад'язджаў да станцыі, дзе Яўгенія Канстанціновна разам з Татухна мусілі сысці, пан Падгорскі абавязаўся іх правесці. Пакуль Канстанцін Мікалаевіч распараджаўся наконт багажу, новы знаёмец зноўку выхапіў з ейных рук кошык стэдзі і, саскочыўшы з прыступкі, паставіў яго на зямлю. У наступнае імгненне панна Пракшына нават і не заўважыла, як і сама была перанесеная на выцягнутых руках і акуратна апушчаная на перон. Толькі яна збіралася заявіць, што апошнія 15 гадоў ніхто не дазваляў сабе хапаць яе так бесцырымонна, быццам якую-небудзь ляльку, як з акна цягніка паказалася пульхная жаночая далонька, што ўладна махнула ў бок пана Падгорскага, а затым пачуўся не самага чароўнага ладу голас. «Анджэй, мілы, я не збіраюся чакаць цябе цэлы век у гэтым пылі і духмені!» А да абавязку нікуды не дзенешся. Пакорліва ўздыхнуў Андрэй Вікенцівіч і, схіліўшыся над рукой панны Пракшыной, которую яна, здаецца, не працягвала, ледзь крануўся яе вуснамі ды прамовіў. «Спадзяюся, мы яшчэ сустрэнемся». «А вы бываеце ў Менску?» – прамямліла Яўгенія Канстанціновна, кепска разумеючы, што кажа. «Ані!» – хітравата усміхнуўся пан Падгорскі. «І навошта ж тады пытацца пра сустрэчу?» Моўчкі абурылася панна Пракшына, назіраючы за тым, як новы знаёмец раскланіваецца з яе тахтухнам. Як толькі зухаватая постаць Андрэя Вікенцівіча схавалася, а цягнік пачаў пыхкаць, каб зноўку рушыць наперад, Канстанцін Мікалаевіч сказаў: «Да, прыемны малады чалавек, як справу весці ў адрозненне ад многіх разумее, аднак шкада, што паходжанне не дваранскае. Новыя людзі. Што скажаш, Джынні?» Аднак дашка яго не здолела адказаць яму штосьці пэўнае, бо яе зараз значна больш займала пытанне, каму ж належала тая ручка. Ды ці мае яна сама ў гэтакіх абставінах права ўвогуле разважаць пра пана Падгорскага? Трэба адзначыць, што гэтыя роздумы не былі занадта доўгімі. Варта было Прыкшыну павернуцца спінай да чыгуначных шляхоў і азірнуць станцыю, што насамрэч уяўляла сабой невялічкую платформу ды крываваты домік наглядчыка, як Канстанцін Мікалаевіч сярдзіта выгукнуў: «Гэта яшчэ што такое?» Каля перона, замест належнага экіпажа, які заўжды сустракаў іх з цягніка, па невядомых прычынах чакала адкрытая каляска, запрыжаная ўсяго толькі адным маркотнага выгляду конікам. Яшчэ адной нечаканасцю сталася і тое, што на козлах сядзеў звычайны мужык, хаця сялянам звычайна не давяралася кіраваць гаспадарскімі сродкамі перасоўвання. «Дзе фурман?» – спытаў пан Пракшын, падыходзячы да каляскі. Мужык страпянуўся, ды, прыўзняўшыся над козлами, з вусцішнай радасцю паведаміў: «Як? Ці то пан не ведае, што яго фурман знік? Нідзе знайсці не могуць. Яшчэ з мінулай ноч». На гэтым на сёння ўсё, але заўтра будзе працяг і нарэшце агледжанае месца забойства. Пока-пока!